Вітаю ўсіх у нашай сённяшняй размове. Кожны год падчас калядных святаў мы чуем старажытныя тэксты, прароцтвы, якія, здаецца, пасуюць да гісторыі нараджэння Ісуса як ключ да замка. Але ці заўсёды гэты замак быў прызначаны менавіта для гэтага ключа? Ці, магчыма, ключ быў падагнаны пазней? Менавіта. Сёння мы разглядаем тэксты, звязаныя са святам аб'яўлення і, канешне, гісторыю пра мудрацоў з усходу. І вось цэнтральнае пытанне, якое ўзнікае. Ці з'яўляецца прыход язычнікаў, каб пакланіцца нованароджанаму цару, прамым і, скажем так, лагічным спаўленнем Божага плана, які раскрываўся стагоддзямі. Я буду даказваць, што мы бачым адзіную бесперарыўную нітку Божага абяцання, якое паступова становіцца рэальнасцю. А я, выдайце, прапаную іншы погляд. Я лічу, што мы маем справу з глыбокім тэалагічным пераасэнсаваннем, то бок раннія хрысціяне у светле асобы Хрыста зірнулі на старажытныя тэксты і ўбачылі ў іх такія сэнсы, якіх первапачатковыя аўтары, магчыма, нават не маглі сабе ўявіць. Гэта не столькі спаўнення, колькі нараджэнне цалкам новага сэнсу. Добра. Мая пазіцыя грунтуецца на ідэі паслядоўнасці. Божий план збавлення ўсяго чалавецтва, ён жа не ўзнік раптоўна з прыходам Хрыста. Яго карані сягаюць у самы пачатак біблейскай гісторыі. Давайте ўспомнім абяцанне, дадзенае Абрааму. «У табе будуць дабраславенныя ўсе плямёны зямлі». Это ж не проста прыгожыя словы, это дэкларацыя універсальнай місіі. Прарок Ісая стагоддзямі пазней развівае гэтую думку, малюючы образ Єрусалема як светла для ўсіх народаў. І ён кажа не пра нейкі палітычны трыумф, а пра, цытую, трыумф Бога і чалавецтва, якое нарэшце аб'яднаецца. І ўжо пасланне да эфесцаў у хрысціянскую эпоху падводзіць вынік. Праз Хрыста язычнікі сталі саўдзельнікамі і удзельнікамі таго самага абяцання. Это, на маю думку, якраз і пацвярджае, што гісторыя мудрацоў – гэта не нечаканасць, а доўгачаканы гістарычны момант, калі гэты універсальны план пачаў бачна здзяйсняцца. А я падайшоў да гэтага крыху з іншага боку. На мой погляд, кантэкст – гэта абсалютна ўсё. Калі мы вырываем гэтыя прароцтвы з іх гістарычнага асяроддзя, мы рызыкуем убачыць тое, чаго там, першапачаткова проста не было. Возьмем Ісаю. Калі ён піша гэтыя радкі? У які момант? Гэта ж не час росквіту. Гэта прыкладна 520-е гады да нашай эры. Людзі толькі-толькі вярнуліся з вавілонскага палону. Іх горад ляжыць у руінах, храм не адбудаваны, а надзеі на хуткае адраджанне, скажам так, растаюць на вачах. Пасланне Ісаі – гэта магутны укол надзеі ў момант глыбокага адчаю. Яго мета – падбадзёрыць канкрэтных людзей у канкрэтны гістарычны момант. Тое ж самае з Псалмам 71. Ён малюе образ ідэальнага цара, які будзе панаваць ад мора да мора. Гэта мара пра справядлівую і магутную зямную ўладу. І нават рэакцыя Ірада ў Евангеліі гэта пацвярджае. Ён бачыць у Ісусе палітычнага канкурэнта, новага цара юдэйскага. Гэта было агульнае чаканне таго часу. Таму я сцвярджаю, што хрысціяне пазней узялі гэтыя надзеі і па сутнасці напоўнілі іх цалкам новым духовным зместам. Вы слушна заўважаеце важнасць кантэксту, але мне здаецца, вы занадта звужаеце яго. Так, Ісая звяртаўся да сваіх сучаснікаў, безумоўна, але хіба вялікія прарокі абмяжоўваліся толькі сённяшнім днём? Імя Єрусалем у яго тэксце – гэта ж ужо не проста геаграфічная кропка. Гэта сімвал Божай прысутнасці і Божага народа. Ідэя, што святло гэтага народа прызначана для ўсіх, не была чужой для веры Ізраіля. Мудрацы, якія прыходзяць з усходу, гэта жывая ілюстрацыя гэтай старажытнай ідэі. Гэта не разрыв з традыцыяй, а яе кульмінацыя. Так, але давайте паглыбімся ў гэты кантэкст яшчэ мацней. Вы кажаце пра універсалізм, але што адбывалася на самай справе ў той час? Матэрыял жа выразна паказвае на востры канфлікт. Так званая суполнасць вяртання, ці, хто вярнуўся з Вавілона, яны былі, апанованыя ідэяй чыстай веры. Яны баяліся любога ўплыву збоку. Яны катэгарычна адмовіліся ад дапамогі сваіх суседзяў, самарыцян у адбудове храма. Чаму? Таму, што лічылі іх веру нячыстай.
У такой атмасферы выключнасці і, скажем шчыра, адасаблення, прароцтва пра тое, што все народы прыйдуць у Єрусалем, гучыць не як праграма дзеянняў. Гэта хутчэй далёкая, амаль нерэальная мара пра будучыню. Гэта эсхаталагічная надзея, а не апісанне таго, як усё павінна адбыцца тут і цяпер. Я не бачу тут прамой супярэчнасці. Напружэнне паміж захаваннем уласнай ідэнтычнасці і універсальнай місіяй – гэта ж адна з цэнтральных тэм усёй Бібліі. Ізраіль павінен быў быць святлом для народаў, але каб быць святлом, трэба спачатку захаваць агонь, не даць яму згаснуць. Іх клопат пра чысціню веры, хай часам і празмерны, быў спосабам захаваць гэты агонь. Але план Божы заўсёды быў шырэйшы. Гэта напружэнне, на мой погляд, не адмяняе універсалізму, а робіць яго яшчэ больш драматычным. Магчыма. Але гэтая драма таксама паказвае, насколькі радыкальным быў крок, зроблены пазней хрысціянствам. Гэта не было плавнае развіццё. Але давайте перайдзем да образа цара. Гэты універсалізм быў непарыўна звязаны з фігурай ідэальнага кіраўніка. І вось тут, мне здаецца, Псалм 71 дае нам ключ да разумення. Так, і які гэта ключ? Псальм апісвае цара, надзелёнага не проста чалавечай мудрасцю, а Божай справедлівасцю. Першыя жа словы гэта малітва. Божа, дай цару твою уладу, твою справедлівасць. Это нешта большее, чым проста добры кіроўнік. Это чаканне таго, каго пазней назавуць месіяй. Таго, хто будзе не проста прадстаўніком Бога, а носьбытам яго сутнасці, яго справедлівасці. Вобраз, які малюе псальміст, відавочна перавызаходзіць магчымасці любога земнога цара і паказаў на чаканне боскай фігуры. Вобраз якой, я згодны, што вобраз ідэалізаваны, безумоўна, але я не ўпэўнены, што ён выходзіць за межы зямных палітычных памкненняў. Паглядзіце на мову псальма. Там жа згадваюцца цалках канкрэтныя рэаліі, цары Тарсіса і выспаў, цары Савы і Себы. Гэта геаграфія тагачаснай сусветнай палітыкі і гандлю. Тарсіс, як адзначана ў каментарі, гэта амаль міфічная краіна на краі свету, сімвал максімальнага геаграфічнага ахопу. Гэта ж мова імперыі. Гэта мара пра палітычнае дамінаванне, хай сабе і справядлівае. Гэта, скажем так, летуценне пра ідэальнага кіраўніка, які аб'яднае ўвесь ведамы свет пад сваёй уладай. Асабліва, калі ўлічыць, што хутчэй за ўсё псальм быў складзены пасля палону, калі ў Ізраіля ўжо не было свайго цара. Гэта настальгія і мара пра абнаўленне былой велічы ў яшчэ большым маштабе. Гэта ж паэзія, а не палітычная праграма. Калі паэт хоча сказаць пра усеабымную ўладу, ён выкарыстоўвае самыя моцныя вобразы, якія ў яго ёсць, вобразы далёкіх краін і магутных цароў, але сутнасць не ў геаграфіі, а ў тым, што крыніцай гэтай улады з'яўляецца сам Бог. Гэта пытанне інтэрпрэтацыі, і вось тут мы расходзімся. Для мяне гэтыя вобразы настолькі моцна укаранёныя ў зямной рэальнасці, што іх цяжка ўспрымаць як чыстыя метафоры. Яны адлюстроўваюць цалком зразумелае жаданне народу, які страціў сваю незалежнасць, вярнуць сабе годнасць і стаць цэнтрам свету. І першыя слухачі псальма, я ўпэўнены, разумелі яго менавіта так. Ідэя чыста духоўнага валадарства прыйшла значна пазней. І гэта падводзіць нас, мабыць, да самага важнага пункта. Як адбываўся гэты пераход у разуменні? Я лічу, што гэта не быў разрыў, а менавіта паступовае адкрыццё. Святы Павел у пасланні да эфесцаў называе гэта таямніцай, якую Бог адкрываў паступова, крок за крокам. Ён выкарыстоўвае вобраз Божай педагогікі. Як бацькі не адразу расказваюць дзіцяці ўсё пра свет, так і Бог паступова рыхтаваў чалавецтва да поўні адкрыцця. Стары запавет быў гэтай падрыхтоўкай, а прыход Хрыста – кульмінацыяй. Людзі папярэдніх пакаленняў бачылі, скажем, толькі частку карціны. Апосталам была адкрыта яе завяршэнне. Гэта не пераасэнсаванне, гэта завяршэнне навучання. Пачакайце, паступовае навучанне – гэта звучыць вельмі гладка і лагічна. Але калі мы паглядзім на евангельскі тэкст, карціна выглядае значна больш драматычна і зусім не так плавна. Давайце звярнем увагу на адну проста ашаламляльную дэталь. Ірад кліча да сябе кніжнікаў найлепшых біблейскіх экспертаў таго часу. Яны ведаюць пісанне на памяць, яны без ваганняў цытуюць прарока Міхію і дакладна называюць месца Віфлеем.
То бок яны ведаюць, што ідзе, і што яны робляць далей. Нічога. Абсалютна нічога. Як сказана ў каментарыі, яны не зварухнулі і пальцам, каб прайсці гэты неколькі кіламетраў да Віфлеема і праверыць. Як такое магчыма, калі ўсё было такім відавочным і паслядоўным працягам таго, што яны ведалі? Так, гэта сапраўды. Гэта вельмі моцны аргумент. Не буду спрачацца. Але я бачу ў гэтым не разрыв у Божым плане, а трагедыю чалавечай сляпаты. Кніжнікі мелі веды, але не мелі веры. Іх веды сталі для іх клеткай, а не акном у свет. Яны ператварылі жывое Слова Божае у набор правілаў і цытат. А мудрацы? У іх не было пісання. У іх была толькі загадкавая зорка і адкрытае сэрца. І гэтага аказалася дастатня, каб адправіцца ў доўгі і небяспечны шлях. Праблема была не ў незразумеласці прароцтваў, а ў закрытасці сэрцаў тых, хто іх чытаў. Божы план быў паслядоўным, але чалавечы адказ не заўсёды. Вы перакладаеце праблему з тэксту на чалавека, і гэта зразумелая інтэрпрэтацыя. Але яна ўсё ж не да канца тлумачыць, чаму сам Павел так моцна падкрэслівае навізну таго, што адбылося. Ён жа кажа, што таямніца не была вядома мінулым пакаленням, так як яна была адкрыта цяпер. Звярніце ўвагу на гэтыя словы. Не проста не была вядомая, а не была вядомая так, як цяпер. Гэта сведчыць пра якасны скачок пра змену самой оптыкі. Калі б гэта было проста паслядоўнае развіцця, навошта такая рыторыка? Мне здаецца, Павел хоча сказаць, што з Хрыстом адбылося нешта настолькі радыкальнае, што яно перакуліла ўсе ранейшыя ўвеленні і прымусіла панармава прачытаць усё, што было ранее. Гэта не проста апошняя странічка ў кнізе, гэта новы том, які надае першаму зусім іншы сэнс. У выніку нашай размовы я, шчыра кажучы, застаюся перакананай, што мы маем справу з адзінай гісторыяй збавлення. Тэксты, якія мы абмяркоўвалі, паказваюць на беспрерыўную нітку Божага плана, які паслядоўна раскрываецца ад абяцанняў патрыярхам, праз образы прарокаў, да свайго спаўнення ў асобе Хрыста. І гісторыя мудрацоў паказвае, што гэтае спаўненне ад самага пачатку было адкрыта для ўсіх народаў, пацвярджаючы універсалізм, які заўсёды быў у сэрцы веры Ізраіля. А я ўсё ж пасля ўсёго сказанага схіляюся да думкі, што перад намі бліскучы прыклад таго, як вера пераасэнсоўвае ўласную спадчыну. Раннія хрысціяне, перажыўшы падзеі жыцця, смерці і ўваскрэсення Ісуса, вярнуліся да святога Пісання і змаглі ўбачыць у ім неверагодныя глыбіны, якія, не былі відавочнымі для іх папярэднікаў. Яны не проста знайшлі пацвярджэнне, яны надалі старым словам новае, рэвалюцыйнае гучанне, звязанае ўжо не з зямной веліччю, а з духоўным збаўленнем. Незалежна ад таго, як мы гэта назавем, прямым спаўненнем ці творчым пераасэнсаваннем, наш аналіз паказвае на неверагодную жыццёвую сілу біблейскай надзеі. Яна здольная развівацца, адказваць на новыя гістарычныя выклікі, не губляючы сваёй сутнасці. І гэта сведчыць пра такую глыбіну, якая заўсёды запрашае да далейшых пошукаў. Цалкам згодны. Магчыма, праўда ў тым, што сапраўдная вера заўсёды ўключае ў сябе абодва элементы. Здольнасць бачыць бесперарыўнасць з мінулым і адвагу радыкальна пераасэнсоўваць яго для будучыні. І гэтыя тэксты, як мы бачым, прапануюць багаты матэрыял для разважанняў над гэтым вечным пытаннем.